Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. І мы працягваем гаварыць пра тое, што адбываецца ў Беларусі і з беларусамі, з маёй госцяй, пісьменніцай, настаўніцай, даследчыцай Ганнай Северынец. Добрый дзень, спадарня Ганна. Добрый дзень, спадар Зміцер. Спадарня Ганна, вы заўсёды просто вот гарэлі таким аптымізмам, добрым настроем, і нават калі самой было, ну, можа быць, там нейкія там праблемы, але падтрымлівалі іншых. А хапае сіл вот зараз на гэта? Ну, зараз іх сыходзіць на падтрыманне такога публічнага, скажем так, у стасунках з іншымі людзьмі, не абавязкова публічнага праз там стужкі, сацыяльных сетках. Але каб выйсці з дома з нармальным тварам, каб з ім зайсці нармальна да дзяцей у клас ці там да Паўла у кабінку свіданняў, то, канешне, сыходзіць значна больш сілаў. Мы ж такія самыя людзі, як і ўсе, аптымісты, насамрэч. І нельга сказаць, што мы ходзім у казках і ўвесь час усміхаемся, як та дзяўчынка з анекдота. Мы абсалютна такія ж людзі і моцна перажываем усё тое, што перажываюць усе. І таксама нам бывае і страшна, і жудасна, і жахліва. Таму сілы сыходзяць вельмі шмат на тое, каб проста не впадаць у публічную паніку. Але яны яшчэ, безумоўна, ёсць, і я думаю, што яны і будуць. Яшчэ і таму, што ўсё ж такі это прафесійнае, да? Настаўнік у класе не можа сабе дазволіць ані істэрыкі, ані панікі, ані там рыданняў, што б не адбывалася. І это такія скілы, якія ў нас пракачваюцца яшчэ ў першыя гады працы ў школе. Таму, як бы, разумееш, якія трэба цягліцы качаць, разумееш, як трэба адпачываць, каб можна было выйсці да людзей у нармальным настроі. Вось, таму, як бы, не дачакаюцца, і сілы яшчэ ёсць на гэта. Спадарня Ганна, ўсё ж такі, вот ўсё жыццё Паўла, вашага брата Паўла Северынца, гэта змаганне. Гэта насуперак усяму, і гэта тэрміны, заключэнні, нейкія там краты і гэтак далей, і гэтак далей. Таму я не здзіўлюся, калі вы скажаце, што вот маральна мы былі гатовыя, што яго затрымаюць, што яны зноў там апынецца за кратамі, але той прысуд, які вось ён зараз атрымаў, наколькі вось вся гэтая сітуацыя была для вас чаканая, нечаканая, гледзячы, таму што ўсё ж такі прысуд агучылі не вот там тады, там, скажем, там восенню 2020 года, а ўжо колькі часу прайшло, то есть можна было назіраць, як раскручваецца ўсё тут махавік гэты. Вот ці чакана было? Ну, ведаеце, што для мяне проста, я так адразу спыталася, а чаму не 100? Чо 7? Ну, для мяне абодве гэтыя цифры, і 7 год, і 100 год, і 1000 год, яны як бы аднолькавыя. То я нават не магу сказаць, чакала я іх там ці не чакала, яны ў мяне не змяшаюцца, гэтыя лічбы. І больш за тое, я не магу ўнутры сябе разважаць пра 7 год, як пра тыя гады, якія пройдуць вось у цяперашнім становішчы. Я не веру ў гэта. І таму, зноў жа, неважна, 5, 7, 10, 25. Просто, канешне, мяне больш уразіў вось гэты ўзмоцнены рэжым, што калонія ўзмоцнена рэжыму. Усё ж такі Павел папярэднія тэрміны свае ён праводзіў на хіміі. Это іншы ўзровень ціску і такая сітуацыя, у якой ён будзе знаходзіцца. Вось гэта, канешне, моцна перажываецца, то, што это калонія, то, што ўзмоцнены рэжым, тое, што сіл уже меней, чым раней, усё ж такі ўзрост, і Павел не самы такі здаровы чалавек у яго, і з
суставамі праблемы пасля таго, як ён у Акрэсціна прастаяў у гэтым карцеры у сырасці і ў вадзе летам. І галава, галаўныя болі ўвесь час, і, безумоўна, што і падточаныя сілы гэтым годам у заключэнні, вось які ён цяпер правёў. Ну, то бок, так па-чалавечы, безумоўна, мы моцна перажываем за тое, як... Ну, мы разумеем, што яму будзе складана, але як бы няма такога адчування, што ён не вытрывае. Вытрывае, безумоўна. Ўсё ж такі... Я выбачайце, што я такія не вельмі прыемныя тэмы, але вот я вярнуся да таго, што вот усе мы бачым, што адбываецца. Вакол нас, з намі, мы слухаем тых людзей, якія нават прыходзяць сутак, а не тое, што атрымліваюць там нейкія там тэрміны такія вось, як Павел, і расказваюць людзі жудасныя рэчы пра стаўленне, вот, да, вот менавіта палітычных. Хоць у нас нібыта няма ні артыкулаў палітычных, ні палітычных зняволеных, але пра стаўленне, пра катаванні, пра збіццё, а сітуацыя з Вітольдам Ашуркам так ввогуле жахлівая. Са Сцяпанам Латыпавым. Кажуць жа, што ён быў збіты. Тыя, хто бачыў яго на судзе, і ён пайшоў на такі адчайны крок. Цяпер, ну, гэта рэчы, якія вельмі цяжка прапускаць цераз сябе. Як бы думала раней, што я прызвычаеная да іх, таму што, працуючы з дакументамі 37-го года, я чытала ўсе пратаколы допытаў, якія існуюць, ну, перапісаныя, безумоўна, па той справе, па якой праходзілі пісьменнікі, расстраляныя ў Курапатах. Чытала пратаколы допытаў іх катаў 38-го года, дзе зафіксаваны, як іх катавалі, бо ўжо ў 38-м годзе следчы Быхоўскі расказваў, як ён катаваў, ну, таму што па ім была заведзеная крымінальная справа. І калі вось я пісала Бельгію, я ж думала, што я буду пісаць яе даўжэй, што я там буду апісваць і турэмны вось гэты перыяд, і я шмат глядзела у інтэрнэце, шмат ёсць розных ролікаў і пра то, як катуюць людзей, і ну, шмат матэрыялаў, карацей, прапушчана праз сябе. Я думала, што я буду неяк спакайней да гэтага ставіцца, таму што я разумею, што гэта ўжо было. Я разумею, што людзі на такое здольныя такое рабіць, і я разумею, што іншыя людзі здольныя гэта вытрываць пакуту такую, але, канешне, калі ты гэта чуеш ужывую, і калі ты разумееш, што это адбываецца ў тваім горадзе, от я еду на працу, туды еду, назад еду, заходжу да дзяцей, мы вядзем урок, я там еду домой, п'ю гарбату, а ў гэты момант забіваюць Ашурка альбо катуюць Латыпава, вот это вельмі цяжка ўсё. Но не бывае такіх сітуацый, у якіх вось такое цягнецца доўга. Ну, яно не бывае. Стамляюцца каты. Бо чалавек ёсць чалавек, і бясконца гэта рабіць, гэта невялікая колькасць людзей можа, яны таксама стамляюцца. І сумлення у людзей, як бы мы там не казалі, што ў іх няма сумлення. У любога чалавека ёсць альбо сумлення, альбо страх перад магчымым пакараннем, альбо страх перад тым, што ты ніколі не раскажаш это дзецям. Ну, я проста ведаю, што гэта трэба вытрываць, і гэта трэба перажыць, і гэта ўсё як бы прышчэпка. Да? Это нам, нашаму грамадству, цяпер робіцца пакутная, страшная, жудасная, цяжка размаўляць. Я ўжо тут рыдала у вас у эфіры, не хацелася б яшчэ раз, але ну вот это трэба перацярпець, таму што это ўсё намі дапушчана, это ўсё мы самі да гэта давялі, і, ну, значыцца, цяпер трэба ўжо адпакутаваць у такім варыянце, такім гранічным, памежным, каб потым гадоў на 100, а можа і болей, у нашага грамадства, у нашых дзяцей, у нашых унукаў была прышчэпка ад гэтага. Ўсё ж такі, як бы не блага быў адрэфлексаваны 37-й год. Вот, дарэчы, я і хацеў сказаць, што ў 37-м прышчэпку не атрымалі? Ну, не страляюць цяпер. Да?
не страляюць пакуль што. І не страляюць не таму, што не хочуць. І я нават упэўненая, што і загады такія былі, і думкі такія былі. Ну, але ж не страляюць. Вот это маленькая нейкая такая перамога, да, чалавецтва, яно, асабліва вось жорсткасць чалавечая, яна павольна рухаецца ў бок добра, але рухаецца, людзі калісьці перасталі есці адзін аднаго, да, перасталі прыносіць адзін аднаго ахвяры багам, ўсё ж такі градус жорсткасці спадае, і ну, масавых расстрэлаў няма, да? Віселіц на вуліцах няма. Ад гэтага прышчэпка ёсць. Але мала этой прышчэпкі. Трэба от цяпер іншае, от атрымліваем іншае. Вот вы сказалі пра, што ёсць сумленне, ну, у пераважнай большасці, і нават тыя, вот, хто там катуе, здзекуюцца, ўсё-такі сумленне ёсць. Разумееце, вот, калі б это былі адзінкавыя выпадкі, я б яшчэ пагадзіўся, сказаў, ну, там, вот, ну, не бывае, там, ну, вот, нейкі монстр недзе там завёўся, пранік у шэрагі. Але калі вот, чуеш, што у якой бы там где-то ізалятары, у якой бы турме не быў зараз, вот, апошнім часам, і кожны, у кожнай турме сутыкаецца з гэтымі вот катаваннямі, здзекамі, падзеі, то есть думаешь, а вот як, адкуль? Загад. Вот загад. Ну, разумееце, што вось як абсалютна дакладна падмеціў Брыль, здаецца, калі беларусу загадаць быць беларусам, гэта будзе найцудоўны беларус. Ну, але гэтая прымаўка, гэтая заканамернасць, яна працуе і ў іншы бок. Калі беларусу загадаць быць ваўком, гэта будзе найлепшы воўк. Ну, такая ў нас праблема. Загад для ну, беларуса, не беларуса, для чалавека, які цяпер жыве побач з намі ў нашай краіне, загад, гэта ну, гэта загад, да? Ён адначасова існуе як накірунак дзеянняў, да? Але і як такое сумленне, да? То бок ён не вінаваты, яму загадалі. І вы пабачыце потым, з якімі чыстымі вачыма яны потым будуць казаць, як яны будуць шчыра, абсалютна плакаць над тым, што яны выконвалі загад, яны не маглі яго выканаць. Я яшчэ летам прыехала ў вёску, калі вось былі жнівеньскія падзеі, а ў мяне дзядзька родны, ён калісьці служыў у міліцыі, ён міліцыянер, ну, ужо даўно у адстаўцы. І я ў яго спыталася, дзядзя Саня, патлумачце мне, калі ласка, як это? Як так можна? Што павінна адбыцца з людзьмі? Вось вы ж ведаеце гэтую структуру. Як так? Які ім мусілі аддаць загад? Ну, от якімі словамі ім сказалі? Ім што, сказалі дубінкі саваць у задні праход? Я не паверу, каб так сказалі. А ён так паглядзеў на мяне і сказаць, ты проста не разумееш, што такое загад. І вот так назіраючы, шмат я назбірала сабе такіх гісторый, я іх не буду апрылюдніваць, калі-небудзь яны ўжо ў нейкую кніжку войдуць, буду думаць, як іх рабіць, не буду так маштабна апрылюдніваць, але вось адна гісторыя, яна менш такая страшная, чым дубінкі і здзекі над людзьмі фізічныя, але псіхолог школьны, шыкоўная жанчына, абсалютна нармальных маральных каштоўнасцяў, абсалютна, і цалкам яна вось на баку пераменаў, ну, она такая, ну, маладзец, але яна ўваходзіць у камісію, якая ходзіць і правярае вот этих дзяцей, чые бацькі былі затрыманыя па 23-34. І разам з усёй камісіяй на іх ходзяць і кашмарыць. Там пужая там всякими этими самыми. І неяк мне патэлефанавалі і папрасілі, ну, спытацца. Вельмі перажывалі бацькі ў паніцы ў поўнай, што кашмарыць камісія сопам, і дзеці плачуць, і бацькі плачуць, і ўсе плачуць. Я кажу, да не можа быць. Па-першае, па законе ніхто не можа вас паставіць на соп. Там зусім іншыя крытэрыі. А па-другое, кажу, там вот нормальная дзяўчынка, Маша, вот зверніцеся да Машы, і яна вам патлумачыць, што ўсё ў парадку. Я пишу Маше, Маша, что такое? Она мне не отказывает. Не отказывай, не отказывай, не отказывай, не отказывай. Хотя у нас абсолютно чалавечыя стасункі. А праз некаторы час яна мне піша.
слухай, вот это люди, да, к которым мы ходили на СОП, вы ж ім чым-небудзь дапамажыце. То бок яна ў сябе сілы не знайшла зайсці з імі на кухню і сказаць ціхенька, слушайте, не переживайте, все будзе добра. Але яна вот перажывае і праз час нейкі, і я так падкатвае сумленне, што яна мне піша, вы ж там ім чым-небудзь дапамажыце этым людзям. Ну вот так. Ну вот мы такія. Ну, я не ведаю, гэта, ведаеце, мне нагадвае вот это вот жартик блатны, типа вот я тебя не больно зарежу, да? Ну і разумееце, што ну вот так адбываецца. І проста калі думаеш, які шлях наперадзе, ён будзе не такі крывавы, канешне, ён будзе спакойны, і што тычыцца грошай, ну ось пасля перамогі, там краіна чыста матэрыяльная, яна адновіцца хутка, таму што беларусы заўсёды хутка аднаўляліся. Яны аднаўляліся з такіх падзенняў, з такіх жудасных пеклаў, да, пасля вот як яны ў 21 годзе, да, это пазадзі Першая сусветная вайна, рэвалюцыя, грамадзянская, польская акупацыя, это просто выпаленая земля. І яны ўжо ў 25-м годзе, у іх ужо універсітэты, у іх ужо палітэхнікумы, у іх ужо адукацыя, у іх ужо навуковыя школы запачаткаваныя, у іх ужо фабрыкі будуюцца. Беларусы, людзі аднаўляюцца імгненна, бо у іх такі досвед гістарычны. Это не першы і нават не 10-ы раз. Але вось праца з людзьмі, з тым, як рэагаваць адзін на аднаго, з тым, што такое добра, што такое блага, з тым, што можна, што нельга, які загад выконваць, які не выконваць. Вот это просто майго жыцця дакладна не хопіць на тое, каб вывучыць хаця б якое пакаленне абсалютна чыстае ад гэтых заганаў нашых, якія ў нас адначасова з нашымі прыўкраснымі якасцямі прысутнічаюць у людзях. Ну, гэта, разумееце, вот я чуў, колькі разоў там ставілі Паўла таго ж самага Севярынца у прыклад вот вытрымкі, моцы, як там кажуць. Это вы-то, севярынцы, усё вытрымаеце, а нам, простым людзям. Што я магу сказаць? Так трэба вытрымаць. Так а што? Ну, давайте не будзем вытрымліваць. Давайте Павел нехай пойдзе на 7 год, ну нехай. Там, ну, не так, ніхто ж не можа нікому загадаць вытрымаць. Мы просто мусім вытрымаць. Ну, я не ведаю, як это робіцца, да? Вот ты разумееш, калі ты разумееш праўду, калі ты разумееш, што за табой праўда, а што ты скажаш? Ладно, я буду жыць па крыўдзе. Ну, нет. Ну, па праўдзе трэба жыць. Тым больш, што жыццё, як бы, это жыццё, это, ну, імгненне, а потым чалавек пасля смерці жыве даўжэй. Ну, жыць па праўдзе можна таксама па-рознаму. Вот Купала, Колас жылі па праўдзе, але верш пра Сталіна напісалі? Хто як можа, той няхай так і жыве, я так скажу. Чалавек не прыгне вышэй за сябе. І Купала, ён разлічыўся за свой кампраміс сваім жыццём. І разлічыўся за кампраміс сваёй творчасцю. Купала і Колас, яны абодва разумелі, што яны маглі б напісаць і што яны не напісалі. Это ведаеце, што вось я ўяўляю сабе, якую пякельную пакуту яны перажывалі, пішучы верш пра Сталіна. Вось я ўяўляю сабе, каб я такі верш напісала і разумела, што ён застанецца на века, і разумела, што по мне там памяць жыве, і адначасова жыве это верш пра Сталіна, то я вам скажу, што это пакута яшчэ страшнейшая, чым проста там за кагосьці перажываць, седзячы дома. Людзі, літаратары, асабліва літаратары такога кшталту, ну, якія разумеюць, што яны застануцца, яны ж не мераюцца жыццём, яны мераюцца тым, што будзе пасля. І у кожнага будзе жыццё пасля, у кожнага чалавека. У памяці дзяцей, у памяці там суседзяў, у памяці нехай тваёй краіны, так, у некаторых у адзінак, у памяці сусветнай, да, яно будзе заставацца ў падручніках, у кніжках, у спасылках, у вікіпедыях, неважна. І это жыццё даўжэйшае, і страшнее за ўсё тое, што ты ўжо нічога не зменіш. Табе дадзена жыццё вот фізічнае, калі ты можаш пабудаваць, ось тое, што будзе потым, а потым все. І
і Купала ён як бы выкруціўся з этого свайго жудаснага кампрамісу так, што мы ўсё ж такі цяпер нясем на сцягах тыя вершы, якія ён паспеў напісаць і захаваў, дзякуючы таму, што потым пісаў пра Сталіна. Ну, тут пытанне коштаў, да? І ўсе мы мусім разумець, што нават па-за рэлігійным кантэкстам, прыкладам, да, па-за рэлігійным кантэкстам, проста ў кантэксце гісторыі, дакументаў, архіваў і цяперашняй інфармацыі, якая застаецца назаўсёды, пакуль існуе электрычнасць у свеце, да, все захоўвае інтэрнэт лепей за любыя архівы. Па кожным з нас застанецца тое, што мы зробім. І не будзе магчымасці перайграць. Все, што ты зрабіў, все з табой, все захавана, все застаецца, і дзеці твае, і ўнукі, і правнукі, і патомкі праз 200 год захочуць, і яны знойдуць. Яны будуць, ведаеце, як капашыцца ў генеалогіі, вось як мы цяпер шукаем. Яны будуць адшукваць ім будзе значна лягчэй, і хто-небудзь наткнецца на свайго прапрадзеда Сцепана Латыпава, да, і панясе гэтую памяць светлую далей, і Сцепан Латыпаў будзе жыць яшчэ ў некалькі пакаленняў. А нехта наткнецца на кагосьці іншага. Зараз, в прынцыпе, вы там троху суцешылі ў тым, што вот у мяне даўно жыве такое, ну, адчуванне, неадчуванне ці баясь таго, што Беларусь сваіх-то пакутнікаў за Беларусь не асабліва і памятае, не асабліва і цэніць. Мы на шляху, разумееце, што Беларусь яшчэ отак от Беларусі, да, назве нават самой не так шмат год. Мы расцем. І першыя 200 год, а што дзеці ў першыя 3 гады свае нешта памятаюць, для гэтага бацькі вядуць дзённічкі, запісваюць у дзённічак, да, нейкія слоўцы, калі пайшоў, калі колькі зубоў вырасла і гэтак далей, вось яно занатоўваецца. Потым дзіця расце, у яго там нейкія іншыя там цікавасці, а ў нейкі момант ён садзіцца, бяры гэты дзённічак, і гэта становіцца для яго такім важным чытвом. Ён праз гэты дзённічак бацькоўскі, якія вялі бацькі, прыходзіць да сябе і ідэнтыфікуе сябе вот як асобу, які я быў. У мяне ва ўсіх дзяцей ёсць такія дзённічкі, я таму ведаю, з якім захапленнем, задавальненнем яны іх чытаюць і перачытваюць і захоўваюць. Это такое ў нас. Гэтаксама і з народам. Ну, нельга сказаць, што пакутнікі за Беларусь проста растварыліся ў нябыцці. У нас за кожным сочаць. І чым займаўся Вітольд Ашурак, да? Я люблю гэту історыю таго, як Ашурак прыйшоў да беларушчыны. Як ён у 10-м годзе, ну, прынамсі, я чытала такую гісторыю, ён выпадкова трапіў пад раздачу пасля пратэстаў 10-го года, захапіўся моцна беларушчынай, і ён жа ставіў помнікі паўстанцам. То бок чалавек, які прыходзіць да гэтай краіны, да гэтай гісторыі, да гэтай зямлі, першае, куды ён кідаецца да пакутнікаў. І яны не забудуцца. Проста колькасць людзей, якіх памятае, яна расце ўвесь час, а потым ведаеце, што гэтыя вуліцы, якія называюцца цяпер імёнамі забойцаў, яны будуць называцца імёнамі забітых. Калі вярнуцца да Паўла і да вот вашага візіта да яго у магілёўскую турму, я з захапленнем пачытаў, вот як вы апісывалі да таго, што вы прыехалі загадзя падрыхтаваўшы вот цэлы там стос гумарных і вясёлых гісторый. Як вот гэта трэба вот зараз? Вот менавіта гумар, весялосць. Абавязкова трэба, безумоўна, яны там і мне проста вельмі. І гэта не тое, што я яму там навыпісвала з гэтых здачных журналаў, да, анекдотаў якіх-небудзь. Не, безумоўна, мне хацелася даць нейкую інфармацыю, мне хацелася яму даць вось той аб'ём пазітыўнай павесткі, якая ў нас ёсць. Яна ж у нас ёсць, але яна і ў нас цяпер не публічная. І мне хацелася данесці да яго вось это разуменне, што жыве краіна, жывуць людзі, што жыццё працягваецца, што наперадзе святло. Ну, ён як бы і сам у гэта верыць, але без падмацавання гэта цяжка. Так я выпісывала, сидзела на
паперку, все, что я буду рассказывать, все, что я хочу сказать, потому что это складана выцягнуць это з галавы ўсё. І нават мне сорамна, магілёўцы хацелі сустрэцца са мной. Я звычайна не адмаўляю людзям, но тут я сказала, что я не буду ні з кім сустракацца, потому что я мушу зайсці у эту кабінку перагаворную ў адпаведным стане. Не просто так, вот як хадзіла, так і зашла, але я мушу зайсці, як, ну, это настаўніцкая зноў жа, як мы заходзім у клас, ці як мы прыходзім к дзіцёнка, якому дрэнна. Ну, это падрыхтаваны такі момант. І я думаю, што мы зараз усе адзін да аднаго мусім ставіцца з вялікай адказнасцю, таму што мы перажываем вельмі цяжкія часы, і мы адказныя адзін за аднаго не толькі тады, калі дапамагаем, ці там грашыма, ці там прадуктамі, ці там яшчэ чым-небудзь. Мы адказныя адзін за аднаго у нашым стане маральным, і мы мусім рыхтавацца да таго, каб выходзіць да людзей з якім-небудзь словам публічным. Я в гэтым упэўненая. Вось глядзіце, нават калі браць такіх самых блізкіх людзей, вот у вас там Павел Севярынец, Александр Федута за кратамі, маіх знаёмых тых же самых журналістаў, колькі зараз сядзіць. Вот вы напісалі у сябе ў Фейсбуку такую выдатную развагі на тэму «Змяніць Беларусь, не гэта Беларусь мяняе нас». Вот калі глядзець на ўсе гэтыя падзеі, як яна нас мяняе, у які бок? У добры. Канкрэтна нас, тых, хто хоча перамен, ёсць жа людзі, якія не хочуць мяняцца. Частка з іх памяняецца безумоўна, частка з іх памяняецца так, што ну, потым будзе цяжка з гэтага выкараскивацца, але яна мяняе нас у добры бок, безумоўна, і кожнага з нас, і нацыю ў цэлым. Ведаеце, ёсць у Быкава такі выраз, я доўгі час, ён мяне трывожыў моцна. Быкаў напісаў, што чалавека робяць пакуты, без пакутаў чалавек трава. І паколькі я не магла сказаць на той момант, калі я падключылася вось да гэтай быкаўскай думкі, стала я думаць, унутры сабе рэфлексаваць, я неяк нават крыўдавала і думала, што ну, чалавек, які прайшоў вайну, ён наадварот, як бы мусіць аберагаць іншых ад пакутаў і марыць пра тое, каб не было пакутаў ніякіх. А потым я давно ведаю эту думку, і давно она ва мне. Потым я стала параўноўваць з дзецьмі, да? Мы ж іншы раз перасталі даваць сваім дзецям глядзець кіно, над якім трэба плакаць. Да? Вот «Белы бім, чорнае уха». Дзецям не даюць, бо дзеці моцна плачуць. Дзеці мусяць плакаць. Дзеці мусяць вучыцца эмпатыі. Дзеці мусяць вучыцца перажываць гора. І яны мусяць разумець, што да гора ёсць у іншых. Вельмі цяжка, калі ты гаруеш, калі ты ў нейкім гараванні, і людзі не выказваюць спачуванні, да? От са спачуваннямі вялікая праблема. Я вельмі ўдзячна тым людзям, якія пасля прысуда Паўла мне не сказалі ні слова. Моя лепшая сяброўка, яна не сказала мне ні слова, таму што яна разумела, як вот это цяжка, як это ўсё перажываецца, і што лепей не трогаць чалавека. Да? Вот гэты досвед перажывання чужога гора, спецыяльны такт, інструменты свае, як ты будзеш рэагаваць на гэтае гора, сапраўды пакуты робяць чалавека. І это жудасна ўсё. Але гэта насамрэч трэба прайсці, бо чалавек, ён чалавек не толькі ў шчасці, ён чалавек і ў горы, і ў горы, напэўна, ён вырастае такім больш правільным. Пабудаваны беларусамі падчас вот, падзей апошніх, ну вот з восені 20-го года, як вы яго ахарактарызавалі, мурашнік. Ён да гэтага часу існуе? Вот я цяпер в яго крышачку вяртаюся, і мне так прыемна, калі я адчуваю, што я ў мурашнічку, но яшчэ у мяне няма таго адчування, якое было ўвосень, бо ўсё ж такі тады кожную нядзелю гэта увасаблялася, да? І кожную нядзелю ты прайшоўся з таварышамі па вуліцах, і ты вот это пачуццё
приладзіў. А так ён адчуваць, я і Павлу сказала, я кажу, Павел, не глядзі, не слухай тэлевізор, не слухай тое, што тебе перадаюць, бо ён крышачку ў яго скажонае ўспрыняцце інфармацыі, а ён жа ўвесь час думае, аналізуе, рэфлексуе, і калі неправільныя сыходныя дадзеныя, то ён пачынае думаць у іншы бок, вось з гэтым самалётам, з Пратасевічам, у яго такая была абскубаная інфармацыя пра яе. Ну, я яму дадала, канешне, дасыпала ўсяго, і я яму кажу, ты галоўнае, што ты рабі, ты прислухайся да людзей, бо мы ўсе і з таго боку, і з гэтага боку, мы ўсе ў мурашніку. І ты пабачыш, просто адчуеш па паводзінах, да, паводзінах людзей, якія там у вас ахоўнікі, яны нават не скажуць табе нічога, але ты пабачыш, па вачах пабачыш, па паводзінах, потому як плечы яны паварочваюць, ты прислухайся да мурашніка. Вот я яму пастаралася перадаць это адчуванне мурашніка, таму што яно много што кажа. І цяпер вось я бачу, як ён крыху такі зашевеліўся. Ірына Фомченкова, дзякуй вам вялікі, Ганна, за тое, што расказваеце нам пра нас, беларусаў. Каб штосьці выправіць, трэба спачатку зразумець, якія мы ёсць. Але ось гэтыя навіны нават не пра прысуды, не пра тэрміны, а вот, скажем, інфармацыя пра хлопчыка, які скончыў жыццё самагубствам, бо там наезды, там справа крымінальная, пенсіянерка, якая напісала таксама пасмяротны ліст свой. Вот гэтым людзям што рабіць? Ну, ісці да іншых людзей, да сваіх. Нідзе няма цяпер, ну, калі б тут быў Павел, ён бы сказаў, што трэба ісці да Бога, безумоўна. І я ведаю, што Павел там у камеры на Валадарцы дакладна, ну, як бы не хочацца апрылюдніваць нейкую апошнюю інфармацыю, але ў Валадарцы тыя людзі, якія з ім былі разам, там былі розныя людзі і былі непалітычныя, безумоўна. І я ведаю, што ён дапамог хлопцу па 328, яны прыйшлі разам вось да Хрыста, і хлопцу стала лепей, і ён стаў так нейк выпраўляцца, да, то бок для каго гэта варыянт, то гэты варыянт для мяне прыкладам выглядае ісці да людзей, ісці да сваіх людзей, быць побач з людзьмі, бо ў чалавека няма іншага паратунку. Ну, альбо гэта людзі увасобленыя ў ідэі боскай, да, царква, альбо гэта людзі, сябры твои паплечнікі, альбо гэта людзі, спецыялісты, ісці да людзей, не заставацца адным, нельга здавацца, таму што ну нельга, ну таму што наперадзе шчаслівае жыццё, таму што шмат ужо пройдзена, таму што столькі ўкладзена ў гэта, і нас і так пазабіваюць таго, каго пазабіваюць, ну не трэба яшчэ і самім дадаваць, і калі зусім няма сілаў, трэба ісці да людзей. Калі я прыгадаю нашыя папярэднія сустрэчы, асабліва там восенню 2020 года, вот было у вас такое, што ну вот хутка, вот ужо там Было. Ну не дзень-два, но вот ужо так. Было. А зараз, калі вот там перакананыя, што нас ужо пад плінтус заціснулі. Я перастала думаць пра тое, калі, да? Я перастала думаць. Па-першае, бо это моцна падкошвае мяне саму, калі ты ставіш там сабе нейкія даты, да, і эта дата прыходзіць, то ну его нафиг, не трэба такую дату, бо от ты вечар той даты, да, это вельмі цяжка перажыць. Па-другое, я зразумела сваю адказнасць перад людзьмі, таму што, напэўна, і прарывалася ў мяне публічна не толькі адчуванне, але і словамі, што хутка, і гэта ж і людзям цяжка, бо яны вераць. І я проста перастала думаць пра даты, няхай заўтра, няхай паслязаўтра, няхай калі, але я проста ўнутры сябе разумею, што у мяне няма ўнутранай магчымасці там думаць, што яе не будзе. То бок яна будзе. І ну, яна будзе і будзе тады, калі трэба. Новы год я збіраюся сустракаць з іншым прэзідэнтам, зноў жа дата нейкая, да? Але, ну, просто не буду казаць, я забараняю сама сабе нейкія даты ставіць цяпер і апублічваць.
Ну што ж, вельмі шмат каментароў, прычым не пытанняў, не там нешта адзінае, што вот там вам прыгадваюць пра тое, як вот вы сышлі з каардынацыйнай рады, вот, але тым Я расскажу абавязкова, не цяпер. Абавязкова раскажу, што это было, калі мы будзем усе аналізаваць, калі мы будзем... Ну, то бок, я як бы сказала праўду, чаму я адтуль сышла, але трэба, канешне, это разгарнуць, раскажу, але не цяпер. Не дзеля сябе, а дзеля тых людзей, якія сядзяць цяпер за кратамі, і для якіх это можа быць праблемай. Ольга Варанец, дзякуй за цяпло, святло і мудрасць. Віктор і Ганна, вялікі дзякуй за падтрымку ў словах, здароўя і сіл вам. Віржын дзякуй за падтрымку. Алла Дунай, вялікая жанчына, ўся сям'я севярынцаў, патрыёты сваёй радзімы. Дарагая суайчынніца, дзякуй вам, вы лепшая прадстаўніца нашага народу. Слухаючы вас, чэрпаю сілы і веру, захапляюся вашай творчасцю. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Творчасць не згасла? Ну, я прымушаю сябе сядзець, у мяне ёсць такая колькасць папер, якую трэба проста пераводзіць у электронны выгляд. Я іх сабе назапасіла калісьці. І я проста прымушаю сябе, прывязваю да стула хаця б раз у тыдзень сесці і што-небудзь зрабіць, каб гэтая кніжка, якой выпаў такі лёс, каб яна рушыла далей. Гэта дакументальная кніжка, гэта Міхась Чарот, у мяне перад ім доўг, я мушу выдаць эту кніжку, і мы яе зробім. Ну, то бок, я это раблю, а яно уже нават не ратуе. То бок, раней я яшчэ пагружуся ў гэтае ўсё, і такі эскапізм сышла ў свае 20-е гады, і там калупаюся. А цяпер это проста абавязак, каб я разумела, што яна робіцца. Пакуль толькі так. Дзякуй вялікі. Сілаў вам вытрымаць усё, што адбываецца з Беларусю, з намі, з вамі, з Паўлам і творчасці. Дзякуй. Ганна Севярынец, Дміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.